Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы Кісель і Яся. І сёння мы будзем тут галоўнымі замест Касі і Лесіка. Добрага ранку усім. А дзе нашы зайцы? Праграма ўжо пачалася. Ой, а што гэта тут у нас? Не што, а хто. Так, попросим. Мы дублёры Касі і Лесіка, Яся і Кісель. Не дублёры, а паўнацэнныя вядучыя, разумееш, ну кажы. Ну так, вядучыя. Так, вядучыя. Цікаво, давайте знайоміцца. Я Вара. А мы ведаем, вельмі добрая дзяўчынка. І адкуль вы такія дасведчаныя? А нас Кася з Лесікам папярэдзілі. А ўвогуле дзе яны? Вырашылі перапынак у здымках зрабіць. І паглядзець, ці будуць па ім нашы гледачы сумаваць. А навошта сумаваць? Вось вы якія кругленькія. Што? Зусім не будуць сумаваць. Ну, можа, крышачку. А каб не сумавалі, я вось што прыдумала. Чакайце. Можа, Вара здагадалася? Адкуль? Яся і Кісель вельмі ўдалыя ў нас атрымаліся. А можа, ўжо развітаемся з імі? Нешта мне надакучыла пад сталом сядзець. Ну, Лесік, мы ж дамовіліся, трэба працягваць гульню. Ну, добра, але яшчэ літаральна некалькі хвілін. Я не хачу, каб гэтыя круглыя замест нас мульцік глядзелі. Цішэй, Вара вяртаецца, хавайся. А вось і я. Ой, Варачка, а мы з Касей тебе ўжо зачакаліся. Ты што? Ой, з Ясей. Кісель, як і Лесік, усё заўсёды блытае. Я тут вырашыла вам прапанаваць у мячык пагуляць. А цяпер гляджу і думаю, як вы гэта будзеце рабіць без рук? Я магу галавой, напэўна, адбіваць. У цябе больш нічога няма. Не, такіх ахвяр не трэба, так можа галава забалець. А чым жа мы будзем займацца? О, придумала. Я яшчэ не снедала. Давайте гарбаткі пап'ем. У мяне і печыва смачнае есть. Аўсянае? Дарэчы, Лесік яго вельмі любіць. Зараз бегаю. Ну вось што, Кася, ты як хочаш, але Кісель печыва замест мяне есці не будзе. Ну добра, мне таксама хочацца салодзенькага. У жывоціку ўжо замармытала. Вось, всё, вось так вось. Давай, о! А вось і я... О, прывітанне, мае старыя знаёмыя. А дзе мае новыя? Дзе Кісель з Ясей? А яны... На іншую праграму паляцелі. А яны так хацелі печыва паспытаць. А мы за іх выдатна можам гэта зрабіць. Мы ім пакінем і... А можа і не. А можа і не. Вара, ведаеш, тут такая справа. Так, мы тебе крышачку падманулі. Яся і Кісель, гэта насамрэч мы з Касей. І як высвятляецца, вы тут без нас зусім не сумавалі. Касечка, ну не крыўдуй. Я адразу зразумела вашы хітрыкі і крышачку падыграла. Ой, я ж табе казаў. А, зразумела. Напэўна, ты бачыла, як мы Ясю з Кіселем рыхтавалі. Не, я просто вас вельмі добра ведаю, мае даражэнькія. Ой, гэта вельмі прыемна чуць. А яшчэ я ведаю, што вы ніколі не прапусцілі нашы мультфільмы. Так, Варачка. Ніколі. Так давайте глядзець. У нас чарговыя падарожжы Леі і Ціга. Ой, мне вельмі падабаецца гэты мультсерыял. І мне. Ну якія ж цудоўныя гэтыя звераняты. Спадабаліся іх падарожжы? Вельмі. Заўтра будзе наступная серыя. Ай, хутчэй бы. А мне вось цікава, хто з іх мацнейшы ў прыродзе? Леў ці тыгр? Кася, ты простага не ведаеш. Усім вядома, леў цар звяроў. А я вось лічу, што тыгр не горшы за льва. А я табе кажу, леў мацнейшы, у яго і грыва нездарма такая. Якая? Сур'ёзная. А у тыгра палоскі грозныя. А я табе кажу, Ай, што... не, ты мне паслухай. Чакайце, сябры, не трэба спрачацца, зараз паглядзім. Так, добра, і што там у інтэрнэце па гэтым пытанні пішуць? О, вось, чытаем. Калі параўноўваць самых вялікіх прадстаўнікоў гэтых відаў кашачых у кілаграмах, леў можа важыць 200, а тыгр каля 300.
кілограмів. Що й потрібно було доказати? Ось. І по хуткості тигр перемагає. Ён може бігти амаль 80 км у годину, а лев розганяється тільки до 60. Ну що? З'їв усязнайка. Слухайте, лев і тигр – представники одного рода – пантер. Яны прамыя сваякі. Гэта две неверагодна моцныя кошкі. Так перамог тигр? Лігр А гэта хто яшчэ такі? – новы від жывёл, які вывелі навукоўцы. Тата у яго лев, а маці тигриця. Нічога сабе коцік. Сапраўдны цар звяроў. Ну, калі больш спрэчак на гэты конт не будзе, час глядзець мультфільм. Ага. Довгий день, теплий. А куди Вара зникла? Не ведаю, абяцала нейкі сюрпрызік. Для мяне? Можа, нейкую заколачку новенькую? Каця, ты толькі пра сябе і думаеш. Сюрпрыз будзе для ўсіх. І для наших глядачоў? Так, але больш нічога не пытайся, я нічога не ведаю. О, Вара, у тебе сьогодні знову до нас цікаві тестики на тему безпеки, так? Амаль. Я хочу вас пытаць, ці ведаеце вы, як паводзіць сябе ў грамадскім транспарце? Напэўна, нельга бегаць па ім. І шуметь. А яшчэ трэба бабулям і дзядулям месца саступаць. Так. Малайцы, вы нібы вывучылі ўсе правілы Метровіча. Кого? Якого яшчэ Петровича? Вухі ў цябе вялікія, а чуеш ты як глухар. Метровіча. Так, а можа ты яшчэ ведаеш, хто гэта такі Лесік? Мабыць, нейкі жыхар падземкі. Насамрэч, гэта персанаж, які расказвае, як правільна паводзіць сябе ў метрапалітэне. А дзе яго можна ўбачыць? Метровіч ёсць амаль у кожным вагоне і на кожнай станцыі. У яго што? Ёсць сваё месца? Так, а яшчэ інструкцыя, як сябе паводзіць пры розных надзвычайных сітуацыях, якія могуць адбыцца ў метро. Гэта мне падаецца вельмі карысна. І зразумела нават для дзяцей. А яшчэ у мяне для вас навіна. Якая? У нас у беларускім добраахвотным пажарным таварыстве таксама ёсць свой намаляваны персанаж. Яго зусім нядаўна прыдумалі. Як цікава. А як нам з ім пазнаёміцца? Хацелася б паглядзець на яго. Ага. Вось, у мяне пакуль што ёсць толькі яго партрэт. Ой, які смешны, на дамавіка падобны. Сапраўды, ён павінен будзе ахоўваць бяспеку ў доме. Ну і, напэўна, нагадваць пра правілы паводзін дзецям і дарослым, таксама як Метровіч. І камізэлька ў яго такая прыгожая, як у вас. Так, ён жа таксама будзе удзельнікам нашага добраахвотнага пажарнага таварыства. Вара, але ты ж нам галоўнага не расказала. Пра што ты, Лесік? А як завуць гэтага дамавіка? А вось гэта і ёсць мой сюрпрыз. Я прапаную вам прыдумаць яму імя. І нашы гледачы могуць прыняць удзел. Абавязкова. Сябры, мы будзем чакаць вашы прапановы. Якое імя, на ваш погляд, больш падыходзіць гэтаму сімпатычнаму дамавіку? Адрасы нашы вы ведаеце, так? Такая адказная справа. Трэба яшчэ раз нагадаць, каб усе лісты дакладна да нас прыйшлі. Сябры, бярыце ручкі і записывайте наш паштовы адрес. 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. І электронны добраранак tv@gmail.com. Так. Выдатна. А зараз давайте ўсе разам паглядзім наш чарговы мультфільм. Так, форму поклала, подручники ёсць. А дзе мои туфлі для танцаў? Кася, ты не бачыла? Не бачыла. Я, напэўна, забылася іх дома. Ну, ёсць яшчэ час вярнуцца. А ты ведаеш, што вяртацца гэта нядобрая прыкмета? Яшчэ горш будзе, калі я заняткі ў танцавальным класе прапушчу. Ой, Вара, якая ты занятая, і як усё ты гэта паспяваеш? А мне Лесік расказаў пра чароўны гадзіннік. А дзе я была, што прапусціла расказ? Каля люстэрка, як заўсёды, круцілася. Ну, Лесічак, паўтары, калі
калі ласка. Я ж так само ўсё паспяваць хачу. Ну добра, мой сакрэцік просты. Я пераводжу гадзіннік на 5 хвілін наперад і ніколі нікуды не спазняюся. Вось чаму ты заўсёды першы прыходзіш. Так быць пунктуальным вельмі лёгка. Галоўнае гадзіннік на 5, а не на 50 хвілін перавесці, а то доўга чакаць прыйдзецца. Ой, між іншым, ужо час развітвацца. Ну просто в око мгненно пролетела наша программа. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавага і насычанага вам дня. Каб і на гульні, і на карысныя справы часу хапіла. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, у нашым добраранку! Будзе весела, абяцаю. Ага.